Беларуская мова з ліхтарыкам. Хто можа вылупіцца з яйка? Птушкі ці не птушкі? Гэта птушка ці не птушка? Хто гэта? Гэта кракадзіл. А хто гэта? Гэта голуб. Гэта птушка? Так, гэта папугай. А гэта птушка? Не, гэта чарапаха. Як называецца гэтая птушка? Гэта пінгвін. Хто гэта? Гэта дыназаўр. Гэта птушка? Так, гэта сава. З яйка вылупілася кураня. А хто тут? Гэта змяя. Хто гэта? Гэта яшчарка. Гэта птушаняты. Гэта качаняты. Гэта птушка? Так, гэта зязюля. Як называецца гэтая птушка? Гэта верабей. Малайчына. Беларуская мова з ліхтарыкам.